госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы і відэагледачы. Вітаем вас у эфіры Радыё Марыя. І сёння, як мы абяцалі, мы прысвячаем наш пятнічны дзень магчымасцям развіцця. Ад ранку мы распавядалі вам пра тое, якія можна рэкалекцыі наведаць у Гродні напрыканцы чэрвеня, а цяпер мы будзем распавядаць вам о больш грунтоўных магчымасцях адукацыі. І сёння маем гасцей у студыі. Гэта выкладчык і гэта навучэнцы катэхетычнага коледжа ў Барановічах. Яны самі правільна скажуць, як ён называецца, каб я нічога не наблытала. І мы будзем вам пра яго распавядаць, яго рэкламаваць і вас заахвочваць ісці туды вучыцца. Вітаю вас, хвала Христу, ксёндз Станіслаў. Хвала Христу. Тацяна, Паліна, і яшчэ у нас будзе на сувязі чалавек на тэлефоне, які таксама будзе нам штосьці распавядаць. Ну, карацей, бавім час вельмі плённа, спадзяюся. Як правільна называецца установа? Катэхетычны каледж, так. Імя Зыгмунта Лазінскага. У Барановічах. У Барановічах. Не блытаць з іншымі катэхетычнымі каледжамі. Зыгмунт Лазінскі быў першы біскуп у пінскай дыяцэзі, таму і назва адсюль, і, скажам так, заступніцтва яго дзесьці, спадзяёмся, як слугі Божага ў небе. А ваш каледж быў першым каледжам, які быў арганізаваны ў Беларусі? Ці ёсць нейкая іншая гісторыя? У пінскай дыяцэзі першы. А так. Давайте пазнаёмім нашых слухачоў з установай увогуле. Чаму вучаць, каго вучаць і навошта гэта ўвогуле патрэбна? Хто будзе галоўным адказчыкам на гэтае пытанне? Каб паступіць у каледж, трэба здаць уступныя экзамены, але яны не вельмі цяжкія. Гэта агульны катэхізіс, некалькі пытанняў, пісьмова здаецца экзамен, і потым такая асабістая размова з дырэктарам і завучам каледжа наконт паступлення. Трэба мець 18 год. Трэба мець атэстат сярэдняй адукацыі. Атэстат сярэдняй адукацыі. Сярэдняя адукацыя гэта такая школу скончыць. Скончыць школу, і там пакет дакументаў, пра якія падрабязна на сайце напісана. А гэты каледж, ён з'яўляецца такой навучальнай установай, як, напрыклад, каледж, дзе вучаць там праграмістаў, лінгвістаў і гэтак далей, то гэта адукацыя, так? Так, менавіта так. Гэта дыплом напрыканцы атрымоўваецца з дзяржаўнай сімволікай, то бок гэта ўсё афіцыйна. А ці доўга існуе гэта установа? Якая яе гісторыя ўвогуле? Хтосьці з вас ведае? Ці вы больш па сучасных пытаннях спецыялісты? Гістарычна, калі браць, то гэты каледж існуе з 2009 года. Скажем так, намаганнямі 12 год. Намаганнямі яшчэ ў той час яго эміненцыі кардынала Казіміра Свёнтка і айцоў вэрбістаў у Барановічах. Вось гэты працэс, так скажам, навучання катэхетычнага на ўзроўні афіцыйным так быў запушчаны. Адзінае, што хочацца яшчэ дадаць да того моманту, што хто там можа вучыцца і, скажам так, хто там вучыцца, у сувязі з тым, што мы, як краіна Беларусь, гэта посткамуністычная краіна, у сувязі з гэтым не было магчымасці катэхізацыі ў школах дзяцей. То бишь, дзеці, якія, напрыклад, нарадзіліся, не знаю, рыхтаваліся, напрыклад, да першай святой камуніі, гэта ўсё было дзесьці ў тайне. І, вядома, не заўсёды гэтыя веды былі дастатковыя і ўвогуле на нейкім такім узроўні, больш-менш. Таму нават сёння, калі існуе гэты каледж, і, скажам так, мы сёння кажам, што людзі хочуць атрымаць, скажам, цяжка можна сказаць, што гэта прафесія катэхеты, але ўсё ж такі авалодаць нейкімі псіхалагічнымі, педагагічнымі метадамі, скажам так, абвяшчаць Божае Слова, то ўсё ж такі туды можа прыехаць кожны чалавек, які хоча атрымаць нейкія веды. Гэта можа быць лекар, гэта можа быць нейкі педагог, гэта можа быць нейкі, скажам так, палітык, калі так можна гэта сказаць,
неважна якога ўзросту, але калі чалавек бачыць, што ў гэтым напрамку яго недахоп нейкіх ведаў тэалагічных, ці ўвогуле стаўленне касцёла да сучаснай рэчаіснасці і так далей. Ён можа заўсёды туды прыехаць, запісацца, і гэта веда на працягу 3 год здабыць. Каб нават у сваім сэрцы, у сваім, не ведаю, інтэлекце зрабіць некую пераацэнку нейкіх цэннасцей, якасцей, ці пераацэнку нейкіх сваіх, можа, паводзін, адносін, да, ці да другога чалавека, ці да сучаснага свету, ці нават да сучасных тэхналогій, якія, здавалася б, яны ёсць, а часамі мы не ведаем, як іх выкарыстоўваць. Вау! Людзі розных прафесій. Побач з вамі сядзяць людзі якіх прафесій цяперака? Ну, вось, Таццяна, вы хто па прафесіі? Катэхет. Катэхет. Гэта ваша асноўная прафесія? Катэхет. А вы казалі, гэта не... Вообще? Так, да, ввогуле, так. Вообще по профессии абсолютно не относящаяся к этому. По профессии я юрист. Но работала разными очень профессиями, поэтому долго перечислять. Последнее это был Каритас Пінскай епархії. А хто у нас Паліна? По адукацыі эканаміст, але працую настаўніцай матэматыкі. Гэта мы вам цяпер хочам адлюстраваць, што сапраўды ў коледж ідуць вучыцца людзі з усім розных галінаў дзейнасці, зусім розных галінаў, розных узростаў. А чаму яны будуць там вучыцца? Што за спецыяльнасці дае каледж? 3 года завочнага навучання даюць вам спецыяльнасць катэхета ці спецыяльнасць кансультанта. Гэта такое адгалінаванне псіхалогіі. Кансультанта ў якой галіне? Што, дзе яго прымяняць, гэтага кансультанта? Консультант семейных отношений, чтобы помогать на парафиях, пробощу, и консультант по зависимостям. И также хочу сказать, что катэхет, тоже он делится, катэхетика, это катэхет организатор литургии и организатор туризма и адпачынку. И также катэхетика, якая не прадугледжвае практыкі. Это як? Агульная тэалогія вывучаецца. То бок ты вывучаеш тэалогію не для таго, каб потым яе практыкаваць у якасці настаўніка-выкладчыка, а проста як каб я разумець яе, так? А колькі вось менавіта такіх людзей зацікаўленых прыйшло для сябе хачу вучыцца, а колькі ёсць тых, хто хоча потым на парафіі служыць, дзесьці яшчэ прымяняць гэтыя практычныя веды. Ёсць такая статыстыка? Ну, ведаеце, цяжка адказаць, бо сапраўды кожны выступае з асабістымі інтэнцыямі, і мы заўсёды ў групе знаходзімся, вучымся разам, паміж сабой, канешне ж, камунікацыя ёсць, але, так дакладна адказаць, што падзелу такога няма, што вось гэтыя будуць працаваць, гэтыя не будуць. Не, такога няма. Усе на аднолькавым узроўні здаюць экзамены, вывучаюць адны ж ты матэрыялы, а інтэнцыя, як я казала, у кожнага свая. Так. Калі можна дадаць, яшчэ сустракаюцца такія людзі, якія, скажам, прыйшлі для самых сябе. Пазнаць штосьці, пазнаць навуку касцёла, так. Пазнаць тэалогію, пазнаць, не ведаю, там тую філасофію, нават дзесьці, можа, глыбей штосьці даведацца. І ў адзін момант яны кажуць, што мы хацелі для сябе, але прыйшлі да, скажам, да пробашча, ці там у нейкай знайшліся ў нейкім асяроддзі і кажуць, што з'явілася магчымасць выкладаць катэхізацыю, катэхізаваць, і яны адказалі, што да, мы згодныя. Бог і такое прадугледжвае, так. Такое, да. Са звычайных цёценек можна зрабіць хорошых добрых настаўнікаў, так? Альбо дзядзенек. А, дарэчы, вось гендерны склад удзельнікаў у вучняў каледжа. Большасць жанчын, але трохі хлопцаў і мужчын. Трохі ёсць, колькі, 2 на каледж? Не, болей. 2 толькі міністранты, 8 яшчэ. Всего. 8 на 3 курсах? Да, 8-10 вот приблизительно. Часамі пары сямейныя прыязджаюць. Да, муж очень часто. І жонка. І яшчэ хочацца дадаць тое, што ёсць такая магчымасць у нашым каледжы, як быць вольным слухачом. Гэта вельмі цікава, таму што на першым такім узроўні можа камусьці складана, можа незразумела, можа нейкія іншыя цяжкасці ёсць такія, якія здаюцца неперадольнымі, то можна прыехаць і не паступаючы ў каледж, не здаючы экзаменаў. Сейчас уже нет такой возможности.
В этом году уже ее отменили. А чаму? Навошта такую добрую магчымасць скасаваць? Ты хто мог потом калі-небудзь стаць катэхетам? Это можно будет вырезать? Навошта? Няхай будзе. Ну што? Добрая слушная заўвага. Ну, і важна. На гэтае пытанне хіба што можа адказаць, скажам, дырэктар ці там Так, зразумела. больш То есть арганізацыйная частка. Арганізацыйная чаму? Таму што затым розныя могуць узнікаць нават магчымасці абмежавання, напрыклад, дзе затрымацца гэтым студэнтам. Магчымасць, напрыклад, ну не ведаю, прыедзе 50 асобаў і дзе начлегі, як вольных слухачоў, цалкам вольных, у двор іх. Да, можна, калі это зараз такое надвор'е, як зараз, але прыходзіць зіма. Ну, караці, мы падкрэслім проста, што раней была такая магчымасць, але ж цяпер яе наяўнасць варта ўдакладняць у кіраўніцтва. Ну, і тут, кажучы пра вербістаў, пра айцоў братоў, якія нас заўсёды там вітаюць, якія даюць нам харчаванне, начлегі, то варта заўважыць, што умовы, канешне ж, навучання там вельмі класныя, бо ніколі не турбуешся пра тое, што ты будзеш есці на сняданне ці на вячэру, бо ці нават выпіць каву на перапынку. А обеда там не даюць, только снеданне, вячэру, обед, полноценный завтрак, обед і ужин. Гэта вельмі важна. Бо ў мяне ў доме быў такі адзін чалавек, які наведаў катэхетычны каледж у Мінску, які вельмі быў правязаны менавіта да абеда, бо я так турбуюся за ўсіх астатніх. Раскажыце мне, калі ласка, увогуле пра рэгламент, як пабудаваны навучальны працэс, як часта трэба наведваць Барановіч, колькі часу займае навучанне, карацей, гэта мяне цікавіць вельмі цяпер, і я ўпэўнена ўсіх астатніх таксама. Обучение проходит по выходным, суббота-воскресенье, два раза в месяц. Два раза в месяц. Вот. Занятия начинаются с 9 утра субботы, с перерывом на обед, потом святая имша, ужин, время на отдых, в воскресенье рано утром тоже святая имша и продолжение обучения, во сколько оно заканчивается? В 12-15. Вот. И 2 раза в месяц. А колькі пар паспявае чалавек адолець? Гэта пары у вас там ці што гэта? Ці урокі? Як гэта? Ну, мы иногда договариваемся с преподавателями, чтобы перерывы делать как удобно, как там по мере нашей усталости, да, или там преподавателя. Но вы трымаете ваши преподаватели прямо так вот? Да. Не хочем учиться больше? Нет, иногда время пролетает очень быстро, и ты не замечаешь, как уже там пора на обед или уже... Ну, не заўсёды гэта заняткі ў форме лекцыі, да? То бок выкладчык не заўсёды нешта гаворыць. Гэта ці дыялог, можа быць, практычныя заняткі у нас ёсць, як у катэхетаў, ну, то бок там увогуле прастора творчая вельмі шырокая. Я даведалася аб тым, што ксёндз Станіслав Вашкевіч выкладае у вас тэалогію маральную, біяэтыку, вучэнне аб сям'і. То бок я ўжо дакладна ведаю, што ёсць 3 дысцыпліны, якія вы вывучаеце ў каледжа. Якія яшчэ дысцыпліны вы вывучаеце і колькі іх усяго? Ці шмат? 41 дисциплина всего. Я только могу назвать цифру. Пералічваць мы ўсе не будзем. Ну давайте так, давайте мы іх размяркуем, зробім класіфікацыю. Самыя жудасныя дысцыпліны, якія вы там вывучаеце, такія... Ой, какие страшные дисциплины. Наверное, таких нету. Они все должны быть. То есть они так построены, чтобы... Ну, самые складаныя ў засваенні, самые незразумелыя, з самым складаным выкладаннем. Што гэта такое? Асабіста для мяне самае цяжкае, пакуль што я на другім курсе, але ўжо лічу, што самае страшнае гэта была фундаментальная тэалогія. Я согласна. А хто выкладае яе? Ксёндз Ян Саламон Ганцевіч. Прывітанне ксёндзу Яну. Ксёндз Ян Саламон, прабачце, мы вас здалі на ўсю Беларусь. Так, складана здаць іспыт? Да, так. Складана. А колькі пытанняў трэба там адолець? Трэба ведаць усё. Усё. Да. І адказаць так, каб гэта понравилось. Ну, але ж гэта добра. Так у нашым цяперашнім часе так бракуе добрых і адказных выкладчыкаў. Нармальны стрэс.
Так, добра, з гэтай дысцыплінай мы высветліліся. Наступная па ўзроўні такая, якая бадзёраць, што Ну, гэта? увогуле, ведаеце, калі агульна казаць пра ўсе дысцыпліны, мне здаецца, што можна размеркаваць іх на філасофскія нейкія такія, якія там шмат з таго ксёндз Андрэй Рылка выкладае. Ну, гэта цяжка, можа, на первай стадыі нейкай, але потым ужо вельмі прыемна заходзіць. Дысцыпліны тэалагічныя, сярод якіх, ну, значнае месца катэхетыка займае, бо гэта і лекцыі, і такія нейкія звесткі з катэхетыкі, з гісторыі і гэтак далей, і катэхетыка практычная, выкладае заўжды сястра, якая заўсёды працуе з дзецьмі, і яна дае такія парады, нейкія інструменты, каб сапраўды на практыке нешта зрабіць гэтымі дзецьмі. А гэта часам не сестра Михалина? Теперь, да, сестра Михалина. Ну вот на моей практике у меня было на первом курсе сестра Татьяна, я не помню, с какого она ордена. Да, потом была сестра Рита Халевинская и сестра Михалина. Да. Ну, я могу сказаць, што вось за якасць заняткаў, які рыхтуе сестра Михалина, мы адказваем усёй супольнасцю радыё Марыя, бо гэта літаральна на нашых вачах падрыхтоўка адбываецца. Гэта вельмі грунтоўная падрыхтоўка, я хочу вам сказаць, і такая вельмі адказная. То вось карыстайцеся нашай сестрой Михалинай, нам не шкада. Нам жаль, что она только вот недавно появилась у нас, поэтому нас пригласили в дальнейшем на практические занятия и дальше, поэтому сестра Михалина, мы будем приезжать. А давайте яшчэ пра прадметы, пра выкладчыкаў. Хто выкладае і хто такі найбольш улюбёны, напрыклад, для ўсіх з выкладчыкаў. Мы можам папрасіць ксяндза Станіслава закрыць вушкі? Чаму не? Раптам так сама яму прыляціць. Каго любяць вучні? Хто такі, зразумела, што ў всех любяць вучні. Ёсць хтосьці, у каго ёсць, можа, нейкія адметныя рысы выкладання, найбольш такія, які падабаюцца людзям. Мне здаецца, гэта найбольш яўна так будзе на трэцім курсе, бо трэба выбраць кіраўніка для дыплома. Ага. Ёсць яшчэ дыплом. Все по-сапраўднаму. Да, после экс-універсаў дыплом. Ну, экс-універсах гэта як госэкзамен. Так, нешта, такое агульныя вялікія экзамены па ўсяму таму, што... Апошні экзамен, дзе сустракаецца некалькі выкладчыкаў і да абітурыента заставляюць пытанне. Камісія. То есть сидзіць камісія цэлая шэраг і адзін такі вось Паліна, напрыклад, да? Так. Или вот Татьяна, которая через неделю будет сдавать эти экзамены. Татьяна, вы будете под столом валяться. Да. Рыхтуйцеся, як у студэнцкія гады, так? Да. Шпоры пишем там. Не, шпоры нет, но готовиться надо. Там нельга спісаць, так, шпоры. Да. Як гэта? Што законіш? Мы ж Усе пабожныя. То бок толькі это ўплывае. Ніякіх там спецыяльных тэхналогій. Можна я пагляджу у вас, што там пад столом? Все рыхтуюцца. Да. Нам здаецца, што ўсе рыхтуюцца. Я пакуль не ведаю, мяне не пытайцеся. Распавядзіце, вось мы не раскрылі тэму выкладчыкаў яшчэ. Хто выкладае? Ксёндз Станіслав Вашкевіч. Так, Ксёндз выкладае. Ён 3 дысцыпліны выкладае, і ці больш? 3. Але ж у вас іх 41, я запомніла. Хто яшчэ ёсць з выкладчыкаў у каледжы, каго? Пробыш маёй парафіі. Парафія святого Яна Евангеліста Максіміляна Кольбы, ксёндз Олег Шпець, хрыстусовец. Ён выкладае пастаральную тэалогію. Едуць з Мінску выкладаць. Нават студэнтаў бяруць з сабой. И студент Гродно тоже приезжают преподаватели. Ксёндз Павел Урбан, каноническое право. Кто у нас еще с Гродно? Из-под Гродно ксёндз... Забыла, как... Якого колеру подручник? Да. С разных регионов. З розных дыяцэзій прыязджаюць святары, які маюць адукацыю, дазваляючую выкладаць, маюць там, скажем, кваліфікацыю ў гэтым напрамку. Чаму? Таму што у семінарыі таксама, калі заканчвае семінарыст,
ён павінен, скажем так, атрымаць навуковы титул там магістра. І гэты, скажем, абарону гэтай працы ён выбірае з некага напрамку. То бишь там, напрыклад, можа быць філасофія, тэалогія маральная, дагматычная, кананічная. У сувязі з гэтым ён, акрамя тых семінарыйных прадметаў, ён углубляе веды па некаму аднаму прадмету, якім ідзе далей. І потым можа далей ісці, скажем так, ліцэнцыят бараніць, скажем так, паглыбляць далей доктарскую дысертацыю абараняць. У сувязі з гэтым, калі ёсць з такімі навуковымі тытуламі святары у нас, якія працуюць у нас у Беларусі, то іх запрашаюць у, скажем, такія навучальныя установы, якія існуюць у нас у Беларусі, і яны выкладаюць. Яны ахвотна згаджаюць на гэта? Ну, з тых, каго я ведаю, то праблем не было. Чаму? Таму у нас нема ж так многа святароў, якія мелі б, скажем, такую магчымасць выкладаць. Таму, з другога боку, калі ты вучыўся, паглыбляў нейкія веды, то чаму ты іх павінен затрымоўваць для сябе, а не сапраўды падзяліцца тым ведамі з маладымі людзьмі, студэнтамі, і вогуле тымі людзьмі, якія прыязджаюць у нашыя, скажем, навучальныя установы. Нават працягвае працаваць отец Віталій Сапега, які зараз, наколькі я ведаю, служыць у Киеве. И прилетая из Киева. Ну, цяпер, можа, не прилетае, но так. Прилетал последний раз. Так. І вось так, і вёз вам адтуль свае веды. Так. Таксама ксёндз Андрэй Лысы, які вось, ну, скажем, апошнім часам у сувязі з пандэміяй, ну, абмежаваныя вось гэтыя кантакты, але таксама ён выкладаў, працуючы, скажем, у семінарыі у хрыстусоўцаў у Познані, і ён прылятаў таксама ў наш каледж, таму што ён абараніў тытул доктара і прылятаў біяэтыку, выкладаў у нас у каледжы. Таму гэта зараз з пандэміяй звязана, і, ну, крыху это ўсё так ускладнілася ўсім жыццё. Так. Слова біяэтыка ў нас у эфіры ўжо гучыць не першы раз, а яшчэ мы пра яго там за межамі студыі размаўлялі. Мне падаецца, трэба крыху раскрыць тэму. Што за біяэтыка чакае слухачоў каледжа? Што за таямніца такая? Што за таямніца, так. Таямнічы прадмет. Ну, я зразумела, што там яшчэ... Бо этыка – это ксёндз Андрей Рылка. Да. Яго тэрыторыя. Справа ў тым, што біяэтыка прадмет, які, скажам, нічога новага у тэалогіі. Толькі існуюць у сучасным свеце розныя медыцынскія, скажам, як можна гэта назваць, з пункту гледжання медыцыны розныя варыянты ўздзеяння на развіццё чалавека. Напрыклад, пачынаючы ад нараджэння чалавека, гэта натуральнага нараджэння, і, напрыклад, што сёння нават у нас гэта ўжо нават рэкламіруюць, справа ЭК, экстракарпаральнага апладнення. І вось, напрыклад, біяэтыка разглядае вось гэты феномен пракрэацыі, калі так можам мы назваць, з пункту гледжання касцёла каталіцкага, хрысціянства, маральнасці хрысціянскай. Ці гэта не парушае нормаў вось этыкі хрысціянскай, маральнасці хрысціянскай. Ці парушае? Скажам так, ну, штосьці існуе ў гэтым свеце. Але мы канкрэтна адкрэсліваем, што гэта з'яўляецца злом, бо вынікае з такога пункту не толькі права кананічнага, але перадусім права Божага, святога пісання. І, напрыклад, пытанні, якія сёння задаюць людзі, напрыклад, транспланталогія розных органаў, як это выглядае, ці павінна яна быць, ці не. Напрыклад, не ведаю, у кагосьці ампутавалі неркі і, напрыклад, ці ён можа ўзяць ад донара, ці не. Дазваляе касцёл, ці не дазваляе? Няма такого адназначнага адказу, там, не ці так. То бок гэта трэба вывучаць, гэта наука, гэта такая дысцыпліна. Так, чаму? Таму што ёсць многія моменты, напрыклад, ці я магу падзяліцца, напрыклад, не ведаю, лёгкім з другім чалавекам. І здавалася б, ну магу ці не магу. І тут паўстае пытанне, если ты атрымаеш грошы, то ўжо і не можаш падзяліцца, таму што это бізнес. А калі ты добраахвотна хочаш, скажам, сваё жыццё дзесьці там зрабіць менш камфортным для того, каб хтосьці жыў, ну, то можаш падзяліцца. А грошы пасля ахвяраваць на што-небудзь добрае? Ну, гэта ўжо так мы можам спекулировать, да? Але ўсё ж таки, вот ёсць такія моманты, такія нюансы. Ну, мы, як хрысціяне, павінны ведаць, як у сучасным свеце з тэхналогіямі, якія існуюць, як разабрацца, каб, скажам так, потым не прыйсці да канфесіяналу і стаяць, я саграшыў, бо я не ведаў. Ёсць магчымасць даведацца. І нават падзяліцца з іншымі. Ой, класная прычына пайсці ў каледж.
Дарэчы, я вось цяпер для сябе таксама я зрабіў, бо я не ведаў. А можна пайсці і даведацца, каб не рабіць. Альбо рабіць. Або рабіць. Класна. Мы пагутарылі пра біяэтыку цяперака, а давайте яшчэ пагутарым пра вучняў і іх перспектывы. Ну, па-першае, перспектыва працяга адукацыі. Ці існуе яна, і калі існуе, то куды можна схіравацца потым, і як яшчэ можна свае веды паглыбляць і павышаць узровень навуковы, напрыклад, як гэта робіцца звычайна? Ну, можно после колледжа, после окончания заниматься практикой на своих парафиях. Вот. Но также можно и продолжить обучение в колледже уже по другой специальности, вот, на консультирование. Это тоже как бы предусмотрено, и не нужно изучать там изначально все предметы, которые первоначально преподают, а только дополнительно уже на специализированные предметы как бы доезжать, и то есть тоже получить знания, которыми потом можешь вот, ну, применять их в жизни, пользоваться, помогать. То есть возможностей очень много. Так само я ведаю, што ёсць магчымасць атрымаць вышэйшую адукацыю, але, на жаль, няма ў нас універсітэта каталіцкага на Беларусі, ну, то бок гэта трэба выязджаць, ну, у Польшу, і ёсць студэнты, якія працягнулі сваю адукацыю, і за лік таго, што атрымалі адукацыю ў каледжы, поступалі не на першы курс, а ўжо, ну, неяк вышэй, то бок вышэйшая адукацыя менш часу займала. А тым, хто не смог пасля каледжа знайсці сябе прымяненне, што рабіць? Ну, гэта такое, так складана адказаць на это пытанне, што значыць... Не, ну так, ось, ці ёмкасць нашых касцёльных патрэбаў дастатковая для таго, каб все людзі, якія марылі стаць катэхетам, сябе там знайшлі і дзесьці маглі потом працаваць. Жніво вялікае. Да. Знаете, я вот как бы знаю статистику моего курса, как бы вот мы очень так хорошо подружились с нашими, ну, однокурсниками, общаемся. И вообще у нас такая большая семья, в которой мы вот когда приезжаем, всегда делимся какими-то впечатлениями, своими событиями происходящими. Поэтому мне вот кажется, что все-таки мало таких студентов, которые пришли туда именно для того, чтобы получить именно специализацию. Все-таки в большей степени это для себя, чтобы углубить свои знания. Потому что это, конечно, все индивидуально, и каждый в этом видит свою какую-то пользу. Но также хочу заметить, что обучение в колледже, оно очень меняет людей. И даже я вспоминаю себя на первом курсе, и сейчас меня это очень изменило. И знаете, вот недавно такой был момент, и я в своем конспекте нашла такую записку, наклейку, которую мы написали на первой лекции, которая у нас была по психологии. Нам преподаватель говорит: напишите все, что вы хотите от обучения. Говорит, и куда-нибудь ее приклейте. И вот она мне недавно попалась на глаза. Я там читаю, конечно, меня улыбнуло то, что там было написано, но самый последний пункт, который был вот именно, это результативность обучения. Вот. И знаете, вот я очень довольна результатом, потому что это дало мне очень много, и спасибо даже вот хочу сказать тому человеку, который меня направил учиться. Это не мое личное желание было, что я прям такая вот узнала о колледже и захотела туда пойти и вот получить какие-то знания. Меня направил туда мой директор на тот момент. Это был отец Петр Белевич. Вот, спасибо ему большое, потому что через него, через его такую настойчивость я там оказалась. Вот. И так все протекало, что уже на втором курсе я уже не работала в издательстве Пинской епархии, но так сложились обстоятельства, что понадобилась помощь на парафии, и мне предложили уже практиковать катехезу с маленькими детками до 7 лет. Я за это взялась охотно, вот, и поняла, что мне это очень нравится, это очень интересно, и я очень люблю детей, и у меня получилось. И уже второй курс у меня был такой с практикой параллельной. А
А третий курс еще круче. Это была уже соседняя парафия, которая нуждалась в катехете. Вот. И я там тоже по разрешению ксенза бископа Антония преподавала целый год катехезу, готовила детей. Правда, немного, но, тем не менее, в этом году 7 детей приступили к первой коммунии и 13 человек к сакраменту бежмования, конфирмации. Так. Я старалась. Вот, конечно, хочется больше такой практики получить. И вот проходили еще также в колледже семинары по опыту катехетическому. Приезжали к нам из Новосибирска сестры редемтористы. И это тоже был очень такой хороший семинар, который очень дал много вот такой базы. То есть мы увидели, как работают другие люди, то есть у них абсолютно все на другом уровне, это развивается. И это классно. Но из-за пандемии вот в прошлом году такие семинары не проводились. Мы надеемся, что они все-таки будут как-то вот возобновят такую работу, и будет для нас тоже вот... То есть, делиться нужно опытом, потому что вот есть какие-то идеи, да, и классно, когда ты можешь кому-то рассказать об этом или от кого-то перенять. Это очень круто, потому что катехет – это постоянное развитие, это постоянная учеба, и постоянно нужно везде все брать и так применять, чтобы это было интересно. Потому что сейчас детей нужно очень заинтересовать, чтобы их удержать. Это так, яны такие. Яшчэ такі момант, калі можна дадаць да толькі што сказанага. Менавіта сабор Ваціканскі II так вельмі моцны паставіў акцэнт на тое, што у справе евангелізацыі, абвяшчэння Евангелія Божага Слова не толькі павінны быць, скажем, святары, монахи, монахини, але і светскія. Сабор Ваціканскі II закончыўся ў мінулым стагоддзі, скажем так, 69 год. А мы ўсё ж такі крыху спазняемся. І ў нас сёння яшчэ такое разуменне, што калі катэхеза, то павінна быць монахиня весці эту катэхезу, праводзіць, або святар. Тады эта катэхеза неяк так якасна выглядае, да? І мы сёння павінны пераламаць вось гэтыя такія ментальныя тэндэнцыі ў гэтым. І менавіта светскія людзі, якія атрымоўваюць адукацыю, якія маюць жаданне, яны павінны ісці. І то вельмі важна, дзяліцца вопытам, вот то, што было сказано. Праяўляць себе, паказваць. Чаму? Таму што евангелізацыя, яна не зарэзервіравана толькі да нейкага там маленькай групкі людзей. Гэта ўсе мы. Таму і гэты каледж мае на ўвазе вось адкрыць у сабе гэты патэнцыял і такое ўнутранае жаданне ісці абвяшчаць Божае Слово. Гэта перадусім. Светскія людзі, яны бываюць вельмі, нават не бываюць, яны заўжды вельмі добрыя сведкі пра таго, што Бог дзейнічае. І ў мяне ўжо на сувязі ёсць таксама навучэнец каледжа. Я, на жаль, не мела магчымасці пазнаёміцца з ёй, таму, калі ласка, я вас папрашу надзець навушнікі на сябе. Зараз будзем размаўляць, каб вы таксама маглі пачуць яе. Знаёмце нас, калі ласка, з суразмоўцаў, з кем я буду цяпер размаўляць па тэлефоне. Так, мы зараз цяпер падкруцім гучнасць, каб было чуваць. Так, глядзім, вось тут вось я маленькі урок карыстання студыйным абсталяваннем. У нас ёсць такія планшеты, на іх ёсць з левага боку такая ручка, круцёлка. Можна падкруціць, каб было гучней у наушніках. Всё, вы, валанцёры Радыё Мары, цяпер будзеце наше тэхнічнае абсталяванне рэгуляваць. Прабачце, так сталася. Ну што, знаёмімся? Алло, похвалён Иисус Христос. Алло, хвала Христу. На веки вечный аминь. Вы у эфира Радио Мария, коли что? Очень рада это слышать. И очень рада быть в вашей прекрасной компании сейчас. Так, у нас высокие технологии на службе католицкого костела. Вот виртуальная размова з навучэнцам не катэхетычнага факультэта, а факультэта кансультацыйнага. Як вас зваць і на якім курсе вы вучыцеся? Мое имя Анастасия. Так. Я студентка 2-го курса по специальности консультант. Планирую, надеюсь, как Бог даст, что это будет консультант семейный. Кроме этого, у нас есть консультирование в сфере зависимости. Также на нашем курсе.
Так, зависимость такое страшное слово. Но в то же время как раз-таки, как оно страшное, так и сильно нужны люди, которые в этом помогают. Анастасія, з якої галіни чалавечай вы прыйшлі ў катэхетычны каледж і чаму абралі менавіта гэтую спецыялізацыю? Интересно то, что разговаривая со своими одногруппниками, например, в целом на первом курсе, мы все думали, что мы пришли, большинство из нас так, думали, что мы пришли, чтобы помогать другим, сразу понимая это, например, чтобы помогать даже внутри наших семей, на парафиях, людям, быть консультантами, быть психологической помощью, не так громко звучащей, как психологами, психиатрами, а такой помощью, рукой помощи другим людям. Но не только один, некоторые педагоги зачастую спрашивали один и тот же вопрос. Вы уверены, что вы пришли прежде всего для других? И как оказалось, потом, действительно, рассматривая внутреннее состояние, душевные, духовные, психологические, работая с собой прежде всего, мы поняли, что интерес к психологии, так званой, консультированию, что из этого выходит, появляется, потому что хочется решить внутренние проблемы личностные или там вопросы, не проблемы, скажем так, а вопросы. И только потом через это, проработав, рассмотрев в правильном ключе свое внутреннее состояние внутреннее в семье, все время это расширяется, потом в общине, потом вообще в парафии. Уже, например, на втором курсе мы уверенно можем сказать, что теперь мы хотим и готовы идти дальше, как еще готовы, еще нам курс как минимум третий, идти дальше к людям. Но прежде всего студенты, которые приходят на факультет консультирования, психологического консультирования, наверняка это люди, которые обладают эмпатией к другим, которым важно состояние другого человека и свое внутреннее. И тем самым через себя, помогая себе, появляется тот потенциал, которым можно помочь другому. Анастасія, вы раіце нашим слухачам поступить у Барановицкий колледж и учиться там? Абсолютно да, потому что, в принципе, сейчас психология – это очень актуальная тема жизни. Мне кажется, что человеку 21 века, не могу судить о прошлом, но в данное время, в данном веке нам всем нужна психологическая помощь. Не в таком плане, врачебная, медицинская, психологическая, а просто рука психологической помощи и совета, и поддержки. И чаще всего люди находят эту помощь не только где. В соцсетях, в интернете есть очень много сервисов, есть сейчас очень много специалистов, и людям нужно, и люди ищут это, но я потому и рекомендую катэхетычный колледж, потому что там истина, потому что там именно это через спектр христианства все рассматривается. Та же нужная всем психология, только по правильным законам, по истинным. Можно завести себя в этой психологии очень далеко и навредить себе. А наши лекторы, наши специалисты в колледже не дадут уйти не по той дороге, а покажут свет истины, свет христианства на психологию. Потому мне кажется, что христианские учреждения, которые занимаются психологией, как раз-таки совмещают в себе и то, что нужно сейчас в принципе в социуме, и то, что нужно сохранять испокон веков, это христианство. Анастасія, шчыра дзякую, вы яшчэ не скончылі катэхетычны каледж і яшчэ не з'яўляецеся хрысціянскім псіхолагам з дакументам, але ўжо вашы праменчыкі закранулі сэрца і мне нават праз тэлефон дапамаглі. Дзякую вам шчыра. Так. Хотела только добавить, что слышала, как Татьяна говорила про специфику катехетики. В данный момент, я, например, занимаюсь сейчас в рамках лагеря «Каникулы с Богом с детьми», как помощник. И могу сказать, что катехетычный колледж, даже пусть я
ученица, студентка факультета психологии, уже помогает также найти общий язык с детьми. Также вот то, что мы выучили в рамках основных предметов, базисных таких предметов по катехизису, по основам догматики, вообще по катехетике, даже помогает с детьми уже здесь и сейчас. Так как вы сказали, я еще не выпустилась, но плоды видны. Гэта здорово, сапраўды круто. Дзякую вам шчыра, і няхай вашы праменьчыкі таксама далей свеціць і яшчэ больш выпраменьваюцца. Дзякуй шчыра. Так, хвала Хрысту, а мы застаемся ў студыі. У нас яшчэ ёсць некалькі хвілін, каб падсумаваць нашу размову. Не падавалася вам сидзець у навушніках, я бачу. Жарко. Ведаце, як жарка. Вось паглядзіце, чалавек вось пакутуе тут перад вами сидзіць. Паліна, тваё, калі ласка, падзяліся тваім вось сведчаннем вучобы ў каледжа. Я ведаю, што Паліна шмат дзе удзельнічае, яна такі актыўны член каталіцкай супольнасці моладзевай, і на радыё Марына шмат дапамагае. Ну вось яшчэ і да Баранавіча даехала. Вось менавіта там што знайшла? Мне вельмі падабаецца ўвогуле атмасфера, якая там існуе, бо прыязджаюць людзі з розных рэгіёнаў Беларусі. Мяне вельмі ўражваюць мае аднагрупнікі, якія даязджаюць у Баранавічы з Браслава. 2 разы на месяц яны амаль суткі у дарозе, каб прыехаць і атрымаць веды. Ну то бок гэта людзі такія з моцнай матывацыяй, людзі рознага ўзросту. Цікава строіць нейкія адносіны з людзьмі там больш такого старэйшага ўзросту. Ёсць там суполка моладзі такой, з якімі таксама заўсёды прыемна вабіць час. Вось. Вельмі цікава знаёміцца са святарамі, з выкладчыкамі, якія прыязджаюць. Кожны расказвае нейкае сваё такое сведчанне, крыху штосьці з гісторыі свайго жыцця, і гэта сапраўды такая духоўная падтрымка, духоўная ежа, таму што людзі, якія блізка з Богам, гэта і студэнты, і выкладчыкі, яны ствараюць неверагодную атмасферу, якая заўсёды цябе неяк падтрымлівае, падмацоўвае. Ну, веды, перш за ўсё, канешне, якія мы там атрымоўваем, нейкія кніжкі, якія чытаем, гэта таксама вельмі важна. Дзякуй шчыра. І скончым хіба ксяндзом Станіславам. Давайте вось з вашага святарскага пункту гледжання падсумуем нашу размову. Ці варта ісці? Ці варта губляць свой час на вось гэта ўсё, з даязджання да Баранавіча? Безумоўна, варта. Рэальна варта. Па-першае, мы пачынаем то, што вось чулі, што з розных куткоў Беларусі прыязджаюць. Гэта не то, што бяром, напрыклад, каледж пінскай дыяцэзіі, і толькі з пінскай дыяцэзіі хтосьці даязджае. Едуць зусюль. Узрост, ёсць абмежаванне? 18+. І калі мне 78? Запрашаем. Чаму? Таму што акрамя інтэлектуальных ведаў, якія мы зможам даць, то таксама вы зможаце на спецыяльных занятках, і не толькі занятках, если можа на размовах падчас кавы і так далей, падзяліцца досведам свайго жыцця, свайго перажывання, сваёй веры, евангелізацыі і так далей, і так далей. Гэта вельмі важна. Таму узрост не абмежаваны ў тым сэнсе, што ад 18+, усіх запрашаем. Варта. Так, і арганізацыйнае пытанне. Цяперака варта ўжо на наступны навучальны год неяк запісвацца. Дзе паглядзець інфармацыю, колькі гэта каштуе, ну, такі вось для тых, хто зацікавіўся. Информация вся есть на сайте колледжа, catcollege.by. Catcollege. Да. И в разделе абітурієнту уступная кампанія. Зараз мне здаецца, што ўжо можна сабіраць дакументы, бо гэта крыху часу займае, але экзамен у жніўні. Дакладная дата, тэрмін будзе дададзены на Catholic Buy.
Але цяпер уже сачыце за навінамі. Ну і апошняя, самая апошняя вось моя просьба. Мы калі стаялі там за дзвярыма студыі, я у Тацяны так у прыватнай беседзе спыталася. Ну, я паглядзела, што ну, вось такого майго ўзросту чалавек не як Паліна, а такой вось бліжэй да мяне. Я думаю, ну вось спытаюся вось так шчыра, варта ці не варта. Я спыталася ў яе, давайте такой паўтарым Тацяна вось нашу гэту мізансцэну. Я спыталася, слухайце, ну, Тацяна, ну як вам там падабаецца, варта туды ісці? Мне очень нравится. И я еще, знаете, что забыла рассказать вам? Коротенько, в 2 словах. На базе колледжа в этом году, точнее, предисловие, наш директор, ксенц Юрий Прокопюк, он является душпастором глухих. Так. Вот. И на базе на колледже были проведены курсы по изучению русского жестового языка. И в 2 этапа они проходили. Вот я являлась участником этих курсов. И это очень круто, потому что действительно мы, слышащие, видящие, не знаем проблемы этих людей, и мы получили вот эти знания, и теперь мы можем их применять в практике. И... Мы шакаем. Ну, нужно практиковать это все. Конечно, мы получили очень хорошие знания от преподавателей, они были приглашены к нам с разных тоже епархий, вот, и получили сертификаты. Ну, так и... И что... Так, что я могу вам сказать? Добрый день. Меня зовут Татьяна. Я хочу вам рассказывать о Боге. И Бог добрый. Бог... очень любит нас. Амен. Дякую щиро за розмову. Дякую. Хвала Христу. Хвала навеки. Гості ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.